Я так разумею, што 3 гады 3 альбомы. Ну так. Наколькі вось хапае сіл на гэта? Ну сур'ёзна, гэта ж вельмі складаны шлях. Прытым тут яшчэ і карціны, вось гэтае мастацтва, кліпы. Як ты спраўляешся, паспяваеш, як ты сябе чым падкормліваеш? Насамрэч, гэта не было б складана, калі б за гэта мне плацілі. Так, каб я магла жыць і не заўсёды думаць пра «О, дзе ж гэтыя грошы ўзяць на арэнду». Таму, калі б не было гэтай праблемы заўсёды, што рабіць з грашыма, то гэта вельмі весела. Гэта просто супер весела, гэта ўсё маё жыццё, у мяне нічога няма. Мне нічога не патрэбна, мне гэтага дастаткова, у гэтым увесь сэнс майго існавання, таму я такі перарабляю сусвет насамрэч, таму што я вельмі інтраверсійная, мне цяжка канекціцца з людзьмі, нават не ведаю, просто ресурсу не так много, і таму у меня такое вельмі маленькая насамрэч кола, таму вось мастацтва гэта тая мова, на якой я размаўляю з сусветам, я перарабляю, я сяджу у сваёй гэтай маленькай майстэрні камнатэркі і просто гэта думкі, гэта просто як я думаю, гэта просто як я асэнсоўваю свет. Таму для мяне гэта вельмі лёгка, гэта вельмі цікава, гэта вельмі весела, гэта ўсё жыццё вельмі сумна, калі я не магу нічога рабіць, калі ў мяне ресурс просто нават вырубаецца, таму што у меня біпалярнае расстройство, біпалярны разлад, і я не магу жыць толькі там у нармальнай фазе. У меня заўсёды альбо гіпаманія, альбо дэпрэсіўных у меня больш, таму мне падаецца, што я не так шмат раблю, як я магла б рабіць насамрэч, таму што большую частку часа я просто у дэпрэсіўных станах, мне цяжка жыць, і мастацтва гэта тое, што мне дапамагае просто існаваць. Таму для мяне, мне падаецца, гэта тое, што мне дапамагае просто існаваць, і тое, якім чынам я існую. А вось астатняе, цяжка толькі бытавой план. У мяне насамрэч быў крызіс ідэнтычнасці, таму што я не разумела, што вау, я ўжо не мастачка, а не, я яшчэ і не музыка. Зараз я сабе просто называю мультыдысцыплінарная артыстка, і мне вельмі гэта падабаецца, таму што я раблю не толькі візуал і музыку, але і тэксты для мяне вельмі важныя. І просто рабіць нейкі такі універсум, сусвет, і не гледзячы на ні матэрыял, ні тэхніку, нічога не павінна спыняць, калі робіш нейкі мастацкі універсум, таму мультыдысцыплінарная артыстка. Гэты альбом насамрэч пра прыняццё сябе, пра прыняццё сябе такой, якая ты ёсць, вельмі не ідэальная, са сваімі страхамі, траўмамі, за сваімі комплексамі, з усім тым, што ты насабірала падчас жыцця, і пераўтварэнне гэта ўсяго ў каханне. Пераўтварэнне гэта да кахання да іншых і да сабе ў першую чаргу. І, канешне, гэта пра вольнасць. Для мяне гэты альбом пра вольнасць, таму што мне спатрэбілася вельмі многа працы над сабой, каб я сабе дазволіла рабіць тое, што я раблю там. Нават пачынае з тэкстаў і скончвае вакалам, таму што, нізкія вакалы, я заўсёды лічыла, што у мяне вельмі высокі голас, я не магу ніколі сабе дазволіць спяваць нізкім голасам. Вось, а магу. Карацей, для мяне гэта проста на ўсіх узроўнях дазваляе сабе быць проста сабой. Хопіць ужо жыць у нейкай там, у нейкіх граніцах, хопіць ужо заўсёды жыць у гэтым страхе, вось ты пазбавілася страха, там, не ведаю, жыцця, але не пазбавілася ўнутраных страхаў. Таму для мяне гэта такі вельмі важны альбом проста нават просто для мяне, што вау, круто, ідзем далей, будзем вольныя і будзем сабе любіць. Я нават не думаю пра тое, на каго мы арыентуемся, таму што я проста раблю музыку, і мне бы хацелася, каб усе слухалі. Як робіцца, так і робіцца. Я пішу песні
Не так. Песні самі собі пішуць, я просто дапамагаю ім стварыцца. І вось ёсць песні, якія хацелі бы, каб я іх напісала на французскай мове. Ёсць песні, якія 100% заўсёды мне вельмі лягчэй пісаць на ангельскай мове, ёсць на беларускай мове. Ну і вось як пішацца, так і раблю. А хто ўжо гэта будзе слухаць, то будзе добра, каб усе слухалі. Я чалавек потока, можна так сказаць. Я лічнасна вельмі персанальна вельмі інтраверсійна, так я і па жыццю такая. Я ніколі не была там у групках, ніколі не было так шмат сяброў, і я большую частку часу просто правадзіла ў вёсцы 3-4 месяцы у годзе, і так кожны год, там 15 гадоў альбо 16 гадоў. Карацей, я просто там жыла на прыродзе. Сама з сабой. Максімум, хто ў мяне быў, гэта мама і тата. Усё. І каты. Каты, мама і тата. І я не этнограф. Я ніколі не была там у спевах, напрыклад, там у народных спевах. Мне ніколі не было кантакту. Нават з маёй бабуляй у мяне няма кантакту. Я не такі чалавек, які там вывучае. Я просто там жыла. І мама моя вельмі такога паганскага склада, яна паганка, і просто светапогляд у мяне заўсёды быў такі, што мы верым, значыцца, у сны, якія збываюцца, у нас карты Таро, у нас там валун, да якога мы з сям'ёй прыходзілі і прасілі, каб здзейсніў нашы мары. І гэта як нармальна. І я гэта лічыла, што так усе робяць. Лесавічка там паспытаць, лесавічок, дай-ка, калі ласачка, грыбочак. І тата заўсёды гаворыў: ось заходзіш у лес, дзякуй, кажы, таму што дрэвы яны табе чуюць. І я такі вырасла, просто дрэвы чуюць мяне, а што? Што тут такого? Размаўляць з дрэвамі, калі табе вельмі цяжка, я заўсёды ім плакалася. Карацей, які такі троху паганскі, троху такі наш сямейны светапогляд, ён не класічна этнічны, ён не звязаны зусім з някімі спевамі. Таму гэта просто вось як для мяне спявае, напрыклад, зямля, як для мяне спяваюць дрэвы, як там для мяне спяваюць травы, як я гэта чую. І мне падаецца, што гэта вельмі звязана з тым, як з каранёў так усё гэта ідзе. Вось цікава, што яно адгуківаецца, цікава, што вось гэтыя мелодыі, яны просто жывуць, ведаеце, паўсюль у свеце. Мне гэта вельмі падабаецца, гэта вельмі крута. Мне вельмі падабаецца, што такая некая прыроднасць для мяне, яна існуе ў музыцы. Просто я ў гэты год, за апошні год убачыла столькі траўм, столькі комплексаў, столькі ўсяго таго, што стрымлівала мяне ў жыцці і рабіла мне больна, і гэта і ёсць тыя самыя змеі. Але каб я іх ненавідзела, па-першае, першая моя рэакцыя была: я гэта ўсё ненавіжу, а потым я паглядзела, гэта ж я і ёсць. Як я магу гэта ненавідзець? Я не хачу гэта ненавідзець, таму мне патрэбна пасябраваць. І калі ты сябруеш за сваімі змеямі, гэта робіцца твая фішка, ізюмінка, не ведаю, ты там перарабляеш на псіхатэрапіі, становішся больш там цельным чалавекам. І вось калі ты пачынаеш сябраваць са сваімі змеямі, то яны супакойваюцца і жывуць у табе і дапамагаюць насамрэч, таму што ты ведаеш нават, што табе насамрэч не падабаецца ў гэтым жыцці, як табе не рабіць больна, дзе твае граніцы. Вось гэта ўсё, гэта твае змеі насамрэч. Проста яны могуць стаць як комплексамі, так і тваёй эмоцыяй. Вось для мяне змеі гэта не зусім дэманы. Можа быць, дэманы, яны не такія ўжо страшныя. Яны могуць пужаць тых, хто табе не патрэбен у жыцці. Наста, ты называеш сябе інтраверткай, табе цяжка з людзьмі, але ты пры гэтым вытрымліваеш усе гэтыя штукі з канцэртамі, ці шмат людзей, якія з табой спяваюць, з табой танчаць. Як гэта ўсё карэлюецца ў цябе? Я потым 2 тыдні проста ляжу дома у ложку. Мне цяжка, але не заўсёды, проста у сам момант, калі патрэбна размаўляць і рабіць нейкія імпрэзы, мне вельмі весела, але я ведаю, што ў мяне не так шмат рэсурса, таму потым я проста буду ляжаць. Як ты рыхтуешся да канцэрта? Маральна я просто
морально. Я просто стараюсь не впадать у депрессивные эпизоды. А так, что я роблю? Насамрэч, я просто панікую заўсёды. Я не ведаю, што яшчэ адказаць, таму што учора я панікавала, пазаўчора я панікавала, сёння зранку я панікавала, але калісьці я ўжо сустрэлася са сваёй камандай, усё стала добра. Электроніка, поп, электроніка. Не ведаю, я не вельмі добра ў жанрах. Мне потым напісалі, што гэта арт-поп. Мне падабаецца прыстаўка арт, усё добра. Моя мара. Я вырасла на Нелі Фуртада, альбом «Lose», на Риане «Good Girl Gone Bad», на Шакіре «Я хочу рабіць R&B». Я просто яшчэ не ведаю як. Я толькі пачала рабіць у Аблетоне, я не ведаю ўсе гукі і ўсё гэта, але я абажаю просто гэты гук 2000-х, я абажаю Бритні Спірс просто гэтую ранейшую 2007 год. А калі яна камбэчнулась у 2009, гэта просто красота. Карацей, мне вельмі падабаецца, што зараз атрымліваецца, але мне хацелось бы рабіць усё, што я магу. А я ведаю, што я магу яшчэ штосьці, і мне бы вельмі хацелось бы такое тимбалендаўскае паглядзець, што атрымліваецца. У мяне ніколі не стаіць такіх граніц, как, напрыклад, я буду рабіць этноэлектроніку. Я не ведаю, што я раблю. Я просто раблю, таму што крута, весела. Ад гэтага хочацца жыць. Гэта крута. Гэта мой сэнс жыцця. А што атрымліваецца, то крута. Зараз я гляджу на сваё жыццё, мне падаецца, што я просто такім дзіцяткам была вельмі доўгі час. Нават мне падаецца, што сепарацыя моя ў жыцці з бацькамі здарылася толькі ў прошлым годзе. Мне 29 гадоў. Мне ў гэтым годзе 30. Гэта вельмі... Я просто вельмі позняя дзіцятка. І таму я і Спанч Боба глядзела, і ў лялькі грала, і мне вельмі ўсё падабалася. У мяне не так было шмат сяброў, нават, можа быць, і не было. Я жыла ў сваім сусвеце, я там малявала, прыдумляла сабе нейкія чэлленджы. У меня быў чэллендж на 3 месяцы, што я павінна навучыцца пісаць левай рукой, каб стаць амбідэкстрам. Навошта? Я не ведаю. Але я ставіла сабе такія вось чэлленджы. І ўсё гэта ў такім сусвеце лялек, там маляваннем травамі і кветкамі. Штосьці сама сабе рабіла, і мне было комфортна. Мне падаецца, было некамфортна, калі мне патрэбна было весці сабе як дарослая, таму што я такая, мне гэта ўсё не цікава, але павінна быць цікава, але мне не цікава. Стала цікава пазней. У кожнага свой такі рытм. Цяпер табе ўжо падабаецца быць дарослай? Мне падаецца, я стала дарослай толькі ў гэтым годзе. Я вось толькі зараз адчуваю, што вау, не я граю ў дарослага, а я адчуваю, што зараз я разумею, што я раблю ў сваім жыцці, што мне падаецца, што мне падабаецца, што мне не падабаецца, адчуваю, што я магу ўзяць некую там адветственнасць за іншага, адчуваю некую такую моц. Мне падаецца, гэта і ёсць адчуванне сабе дарослым, што вось ты ёсць сам, ты там ведаеш, куды ты ідзеш, і, можа быць, не заўсёды ведаеш, але просто нейкі такі фундамент самого сябе з'яўляецца, не без залежнасці ад іншага. І вось, мне падаецца, што толькі ў гэтым годзе я штосьці такое знайшла ў сабе.